Будучыя настаўнікі, юрысты і эканамісты папоўнілі рады студэнтаў Брэсцкага дзяржаўнага універсітэта імя Пушкіна. Падчас урачыстага пасвячэння студэнты прадэманстравалі цэлы калейдаскоп талентаў. На святочным канцэрце пабывала Марыя Тройніч. Амаль на 2000 чалавек папоўнілася сям'я Брэсцкага дзяржаўнага універсітэта імя Пушкіна. Урачыстае пасвячэнне ў студэнты прайшло ў цэнтры маладзёжнай творчасці. Канцэрт, на якім выступілі старшакурснікі, паказаў, ва ўніверсітэце можна не толькі атрымоўваць адукацыю, але і праяўляць свае творчыя здольнасці. Эстрадны вакал, джаз, танга, народныя і сучасныя танцы – гэта яшчэ далёка не поўны спіс талентаў, якімі валодаюць студэнты. В университете вообще есть масса возможностей себя как-то проявить, как-то весело провести время. Там есть люди, которые поют. Вот мы, допустим, танцуем. У нас есть своя группа One Way. И сегодня мы тоже будем выступать для первокурсников. Сёння Брэсцкі дзяржаўны універсітэт імя Пушкіна прапановвае 38 спецыяльнасцяў. ВНУ актыўна ўдзельнічае ў такіх еўрапейскіх адукацыйных праграмах, як «Тэмпус» і «Эразмус». А яшчэ ў гэтым годзе адбылася падзея, якую чакалі некалькі пакаленняў студэнтаў. Адчыніўся новы інтэрнат на 350 месцаў. В этом году и первокурсники, и студенты старших курсов будут жить в новом общежитии. Хочется сказать большое спасибо губернатору нашему Константину Андреевичу Сумару, который обратился с просьбой к президенту о строительстве общежития в Брестском университете. И эта идея, эта мечта исполнилась. У гэтым годзе конкурс у Брэсцкім дзяржаўным універсітэце імя Пушкіна превысіў сярэдні паказчык па краіне. Для тых, хто ўсё ж вытрымаў іспыты, пасвячэнню студэнты стала сапраўды радаснай падзеяй. Я заранее уже давно планировала поступить в Пушкина. Мне он очень понравился. Когда даже сдавала централизованное тестирование, очень понравился университет, главный корпус. БРГУ имени Пушкина – это хороший университет. Мне он всегда нравился, всегда целенаправленно шла только туда. В этом году такие сократили наш факультет, и очень мало бюджетников поступило именно. Но поступил, уже учусь, начинается путь студента. Марыя Тройніч, Юрий Плінда, областные новины, Брест.